Упершыню зоры над Пінай запаліліся ў 1964 годзе. З таго часу да сярэдзіны 90-х штогод Пінск прымаў спевакоў і танцораў, акцёраў і літаратараў, рамеснікаў і мастакоў. Это был фестиваль, которому, в принципе, Белоруссии на просторах Советского Союза равного, наверное, не было. Возвращение прошлых традиций, конечно, это как возвращение меня в молодость. Это всегда хорошо, это всегда замечательно. Это надо приветствовать. Рачны парад, шэсце творчых калектываў, шматлікія канцэрты і забавы на розных пляцоўках. Адроджаныя зоры над Пінай зноў аб'ядналі сотні майстроў народнай творчасці, цыркавога, тэатральнага, харэаграфічнага, вакальнага мастацтва. Я твердо уверен, что фестиваль получит свое дальнейшее продолжение, он возродится и опять станет визитной карточкой нашего города. Дорогие участники фестиваля, я желаю вам творческого вдохновения, ярких побед на этом фестивале, а зрителям приятных моментов и хорошего всем настроения. Апагеем фестывалю стала вялікая дыскатэка ад Радыё Брэст, дзякуючы свайму энтузіязму, падтрымцы цэнтра «Арт-Піпер», а таксама фінансавай падтрымцы пінскага мясакамбіната. Дыджэі 104,8 прывезлі піншанам такі зарад энергіі, што нянаснае восеньскае надвор'е адышло на другі план. Напярэдадні новага сезона каманда Радыё Брэст вырашыла сустрэцца са слухачамі з буйных гарадоў рэгіёна у фармаце жывога дыялогу пад неўміручыя рытмы гарачых 90-х. Это первая ласточка из трех, которые мы запланировали в трех самых крупных городах Брестской области. В эти выходные сейчас в городе Пинске, далее через неделю в городе Барановичи. Мы решились прокатиться по Брестской области, подарить настроение нашим слушателям, ну и, соответственно, получить удовольствие самим, потому что у нас новый сезон, новые программы, новое шоу, новые ведущие. Ну, в общем, чего стоять на месте? Мы шагаем вперед и, соответственно, тянем за собой всех наших радиослушателей. Пинчане, в следующем году ждем вас здесь, будет еще веселее. Дыскатэка «Гарачыя 90-е» ад Радыё Брэст доўжылася ў Пінску да самай ночы. На чарзе Баранавічы і Брэст. Слухачоў з абласнога цэнтра чакае квест. Сачыце за эфірам 104,8. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».